Што вядома пра арышт важнага бізнесмена, пра што маўчыць Лукашенка і чаго ён патрабуе ад сваіх чыноўнікаў, а таксама які раскол адбываецца ў галоўных сілавых ведамствах Беларусі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. На Беларусь-Каліі зноў здарылася трагедыя, і яна ўжо чацвёртая за гэтае лета. На другім рудніку прадпрыемства абрынулася парода, у выніку чаго горны майстар Дмітрый Пятровіч атрымаў сур'ёзныя траўмы. Мужчыну даставілі ў Салігорскую бальніцу, але выратаваць яго жыццё не змаглі. Нагадаем, што папярэдняя трагедыя адбылася на Беларусь-Каліі 6 жніўня, а да таго яшчэ двое рабочых загінулі ў чэрвені. Тым часам на Гомельшчыне трывожна. Там зноў упаў і выбухнуў беспілотнік. Паводле мясцовых жыхароў, гукі, падобныя да выбуху, прагучалі раніцай у раёне беларускага металургічнага завода, і пазней адна з вуліц у тым напрамку была перакрытая. Улады традыцыйна маўчаць, і афіцыйных паведамленняў не было ані ад чыноўнікаў, ані ад сілавікоў, ані ад Лукашэнкі. Але журналісты партала «Зеркала» змаглі дазваніцца мясцовым ратавальнікам, і тыя ускосна пацвердзілі здарэнне. Цытата. «Па гэтай сітуацыі працуем не мы, а міліцыя і следчы камітэт». Канец цытаты. Раскол сярод беларускіх сілавікоў. Два найважнейшыя ведамствы Лукашэнкі не могуць сысціся па адным сур'ёзным пытанні. Былая палітзняволеная Наста Лойка расказала пра супрацьстаянне людзей у пагонах. Паводле яе, КДБ цяпер актыўна выступае за тое, каб нават нязгодныя з уладай людзі заставаліся ў Беларусі, бо спецслужбы зацікаўленыя ў тым, каб было з каго збіраць інфармацыю і штосьці рабіць. Але ж Міністэрства ўнутраных спраў, то бок міліцыя, наадварот выступае за тое, каб выганяць усіх нязгодных за межы Беларусі. Пры гэтым Лойка падкрэслівае, гаворка зусім не пра тое, што КДБ становіцца чыімсьці саюзнікам, але такую актыўнасць ведамства можна разглядаць як адзін з важных індыкатараў працэсаў унутры сістэмы. Лойка адзначае, што падчас узмацнення рэпрэсій заўсёды большую ролю адыгрывала Міністэрства ўнутраных спраў, ну а калі пачыналіся перамовы і адносная лібералізацыя, то больш прыкметным станавіўся ўплыў КДБ. Прасцей кажучы, чым больш актывізуецца КДБ і чым больш узмацняецца роля гэтага ведамства, тым больш гэта ёсць прыкметай умоўнай лібералізацыі. І цяпер Лойка якраз бачыць узмацненне менавіта камітэта дзяржаўнай бяспекі ў параўнанні з беларускай міліцыяй. У Беларусі быў арыштаваны вядомы літоўскі бізнесмен. Апошнім часам Вітаўтас Саланкаўскас працаваў кіраўніком унутранага аўдыту ў кампаніі з аўстрыйскім капіталам, а перад гэтым ён узначальваў адно з найбуйнейшых дрэвапераапрацоўчых прадпрыемстваў Беларусі. Літоўскія дыпламаты пацвердзілі, што атрымалі ад лукашэнкаўцаў афіцыйнае паведамленне аб затрыманні літоўскага грамадзяніна, але нейкія іншыя падрабязнасці не раскрываюць, спасылаючыся на абарону персанальных даных. Але паводле журналістаў літоўскага выдання ЛРТ, Саланкаўскаса абвінавачваюць у пастаўках бракаваных дэталяў у Беларусь і Расію. Падрабязнай інфармацыі пра сутнасць абвінавачанняў і распачатую ў дачыненні да бізнесмена справу пакуль няма. Лукашенка атрымаў у падарунак аўтамат і даў важны загад сваім падначаленым. Сёння ў суправаджэнні вялікай дэлегацыі ён прыехаў на вытворчае падраздзяленне кампаніі «Кідматэк», дзе вырабляюць зброю. Там Лукашэнку павадзілі па цэхах, а пасля паказалі аўтаматы беларускай вытворчасці, і адзін такі нават падарылі. Госцю убачанае вельмі спадабалася, і ён тут жа назваў сябе былым салдатам, а таксама загадаў, каб такая вытворчасць акупалася за кошт экспарту. І тут без дай прычыны пару заўваг атрымаў старшыня дзяржаўнага военно-прамысловага камітэта Дмитрий Пантус. Молодцы, это сделали неплохо. Но косяки у тебя есть, ты их знаешь, к концу года с Романом доложите. Нам надо идти дальше, нам надо не бояться, что мы чего-то не можем. Мы все можем. Да, надо оборудование, но на этом оборудовании надо уметь работать. Вы научились, это великое дело. И для таких вещей никто деньги жалеть, Роман, не должен. Это великое дело. Особенно, если вы это окупите за счет экспорта.
Таксама цікава, што Лукашэнку тут суправаджаў цэлы вывадак топавых сілавікоў, але ж падчас гэтага візіту Лукашенка пастаянна звяртаўся да кіраўніка Нацыянальнага банка Рамана Галоўчанкі, які таксама прыняў удзел у гэтай камандзіроўцы. Здавалася б, ну што тут робіць чалавек, які адказны за фінансы і эканоміку? Але ж у свой час Галоўчанка таксама кіраваў Дзяржкамваенпрамам, і цяпер, нягледзячы на працу спачатку ва ўрадзе, а цяпер у Нацыянальным банку, застаецца ў Лукашэнкі адказным за выраб і продаж зброі. Прынамсі, менавіта Галоўчанку Лукашенка паабяцаў прыняць у канцы года з дакладам на тэму поспехаў і правалаў у гэтай сферы. Новаполацкі нафтапераапрацоўчы завод рыхтуецца да планавага рамонту. І гэта нечакана вельмі кепская навіна, але ж не для Беларусі, а для Расіі. Чакаецца, што на расійскім рынку паліва ўжо восенню зноў можа ўзнікнуць дэфіцыт. На верасень прыпадаюць планавыя рамонты адразу на некалькіх буйных расійскіх нафтапераапрацоўчых заводах, а таксама на новаполацкім НПЗ «Нафтан». І гэта можа адбыцца якраз у перыяд традыцыйнага росту попыту на бензін і дызельнае паліва. Апошнім часам Беларусь актыўна кампенсавала падзенне вытворчасці на расійскіх НПЗ. Так, у ліпені беларускія прадпрыемствы паставілі ў Расію рэкордныя 212 тысяч тонн бензіну і 162 тысячы тонн дызелю. Аднак ужо ў пачатку жніўня беларускія пастаўкі пачалі істотна скарачацца, а калі «Нафтан» пачне рамонт, то экспарт паліва ўпадзе яшчэ больш. Чакаецца, што недахоп беларускіх паставак Расія можа паспрабаваць кампенсаваць імпартам паліва з Індыі, так што сітуацыя атрымліваецца трохі камічная. Калі раней пра Расію жартавалі, што гэта не краіна, а гіганцкая бензакалонка, то цяпер атрымліваецца, што гэта гіганцкая бензакалонка, на якой няма бензіну. Тым часам на іншым беларускім нафтапераапрацоўчым заводзе прайшла сур'ёзная праверка, якая скончылася трагікамічнай высновай. Упраўленне па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі ладзіла масавыя праверкі работнікаў мазырскага НПЗ, падазраючы растрату дзяржаўных грошай падчас працоўных камандзіровак. Міліцыя праверыла каля 400 чалавек, але ж фінал гэтай гісторыі аказаўся нечаканым. Звязаная з прадпрыемствам крыніца паведаміла выданню «Флагшток», што сілавікі вырашылі не ўзбуджаць крымінальныя справы, бо зразумелі, што калі прыцягнуць усіх падазраваных да адказнасці, то на прадпрыемстве банальна не будзе каму працаваць. Так што цяпер справу замарозілі, але работнікам далі зразумець, што ў любы момант могуць аднавіць расследаванне і ўжыць меру стрымання. Тут нагадаем, што сілавікі зацікавіліся гэтым прадпрыемствам яшчэ летась, і ў красавіку 25-го года на мазырскім НПЗ па карупцыйнай справе затрымалі адразу некалькіх топ-менеджераў, у тым ліку галоўнага інжынера Сергея Грамовіча. Пазней частку фігурантаў адпусцілі. У прыватнасці начальнік юрыдычнай службы Ігар Драгель быў пераведзены ў статус сведкі і працягнуў працаваць на прадпрыемстве. Не сціхае розгалас вакол апошняй ініцыятывы Лукашэнкі. Нядаўна ён загадаў змяніць сістэму выплат на дзяцей, каб тыя, хто больш зарабляў да дэкрэта, атрымлівалі большую дапамогу. Але ж нечакана з такой ідэяй начальства не пагадзіўся галоўны лукашэнкаўскі прапагандыст Ігар Тур. Ён прапанаваў іншую сістэму, каб жыхарам Мінска і абласных цэнтраў плацілі мінімальна, а вось вяскоўцам давалі грошай у разы больш. Маўляў, у вялікіх гарадах усё роўна нараджаць не будуць. Туды едуць у першую чаргу рабіць кар'еру, а ў вёсках вялікія грошы і сапраўды могуць стаць важным стымулам. У якасці умоўнай мадэлі Тур прапанаваў плаціць па 1000 рублёў у сталіцы, 1500 у абласных цэнтрах, 2 у райцэнтрах і 3000 даваць жанчынам у вёсках. Пры гэтым матэрыяльную адказнасць за сям'ю прапагандыста НТ хоча ўскласці перш за ўсё на мужчыну. Вось цытата. Каб у сям'і ўсё было, татка проста павінен укалываць на працы як не ў сябе, браць дадатковыя змены, прасіцца выйсці ў выхадныя і святы, шукаць другую працу, а калі трэба, то падпрацоўваць яшчэ таксістам альбо кур'ерам. Канец цытаты. Артём Шрайбман расказаў пра сваю галоўную памылку. Адзін з самых вядомых і папулярных беларускіх палітычных аналітыкаў шчыра прызнаў свой найбуйнейшы прафесійны правал. У падкасце «Цёмны лес» ён расказаў, што нават перад самым пачаткам паўнамаштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну ён упарта не верыў у магчымасць вялікай вайны. Прычым на той момант аналітык жыў у Кіеве, і калі гаспадыня кватэры, ведаючы, чым ён займаецца, пыталася ў яго чаго чакаць, то Артём супакойваў
ў жанчыну, бо лічыў, што нагнятанне сітуацыі гэта толькі пуцінскі блеф і не больш за тое. Праўда, пасля Шрайбман шчыра выбачыўся за гэтыя прагнозы перад той гаспадыняй кватэры. У Лукашэнкі завеўся свой кішэнны Че Гевара. 29-гадовы прапагандыст Мікіта Рачылоўскі, вядомы сваёй апантанай адданасцю рэжыму, цяпер рэзка змяніў імідж і памяняў бюракратычны падыход на бунтарскі рэвалюцыйны вобраз. Яшчэ зусім нядаўна ён дэманстраваў класічны ўзор наменклатурнага стылю. Прычым падобна Рачылоўскі тады для саліднасці фарбаваў валасы ў больш цёмны колер. Ну а цяпер перад намі у берэце з зоркай светлавалосы Че Гевара, адаптаваны пад беларускія дзяржаўна-патрыятычныя патрэбы. Адметна, што апошнім часам у гэтага канапнага рэвалюцыянера справы ідуць не вельмі ўдала. Зорка Мікіты Рачылоўскага зазяла на небасхіле беларускай прапаганды ў 22-м годзе, калі яго прызначылі кіраўніком моладзевага парламента. Тады ж Мікіта стаў кіраваць моладзевым грамадскім аб'яднаннем «Рух наперад». Ён катаўся ў ДНР, а таксама быў частым госцем на дзяржаўным тэлебачанні, дзе ад імя беларускай моладзі асуджаў здраднікаў. Затым юнаку нават даверылі весці праграму «Сенат» на СТБ і браць інтэрв'ю ў кішэнных дэпутатаў. Здавалася, што падрастае чарговы малады і перспектыўны чыноўнік. Ды і сам Рачылоўскі быў настолькі ўзрушаны хуткім узлётам, што нават абяцаў памерці за Лукашэнку. Але так жа хутка яго кар'ера і скісла. У моладзевым парламенце яго замянілі, на тэлебачанне запрашаць таксама амаль перасталі. У выніку Рачылоўскі уладкаваўся настаўнікам у мінскую гімназію нумар 13. Там ён адпрацаваў 2 гады, а пасля прыбіўся да фонда Аляксея Талая, які актыўна падтрымлівае расійскіх акупантаў. Павышэнне пенсіі скончылася бядой. У Мінску пажылая жанчына паверыла махлярам, якія паабяцалі ёй правесці пераразлік выплат. Пенсіянерка паведаміла ім усе свае даныя, а пасля атрымала званок ужо нібыта ад сілавікоў, якія заявілі, што мінчанка стала падазраванай па крымінальнай справе аб супрацоўніцтве з ашуканцамі. Усё скончылася класічна і сумна. Каб выратаваць зберажэнні ад ператрусу, жанчына пагадзілася іх задэклараваць. Яна склала ўсе свае назапашванні ў пакет і пакінула яго ў парку пад дрэвам. Такім чынам, замест павышэння пенсіі жанчына пазбавілася амаль 9 000 беларускіх рублёў. У Мінску прадаюць шыкоўную кватэру з гісторыяй. Раней тут жыла сям'я Леаніда Бяды, лётчыка-штурмавіка, генерал-лейтэнанта авіяцыі і двойчы героя Савецкага Саюза. У Мінску нават ёсць вуліца, названая ў яго гонар, але ж кватэра самога Бяды знаходзіцца ў вядомым доме нумар 7 на вуліцы Янкі Купалы. Гэты 9-павярховы дом насупраць парку Горкага з'явіўся ў 69-м годзе і ў савецкія часы лічыўся элітным. Кватэры ў ім атрымлівалі вядомыя пісьменнікі, дзяржаўныя дзеячы і вайскоўцы, у тым ліку героі Савецкага Саюза і ветэраны. Сёння пра гэта нагадваюць мемарыяльныя дошкі Анатолія Андрэева, Аляксандра Клімава, Віктара Вуячыча, Івана Мележа ды Леаніда Бяды. Кватэра апошняга акурат і выстаўлена на продаж. Паводле слоў аўтара аб'явы, лётчык жыў на 5-м паверсе ў 3-пакаёвай кватэры плошчай у 101 квадратны метр. Жытло прэміяльнае. Першапачаткова на 4 пакоі было 2 зашклёныя лоджыі, балкон і 2 санвузлы. У ходзе перапланавання пакояў стала 3, а ў канцы калідора абсталявалі сталовую каля акна. За такую кватэру прадаўцы просяць 999 000 беларускіх рублёў, ці каля 330 000 даляраў у эквіваленце. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.